А покойчик? І покойчик зовсім як наш. Доброго ранку, сябри. Привітання, Кася. Ай, привітання, хлопчики. Салют, сябри. А ти усе на себе глядиш. Ніяк не налюбуєшся. І з усім я не любуюся. А що ти робиш? Гляджу у люстерка. Ми ж так і кажемо. Не, я не гляджуся, а гляджу. А гэта вялікая розніца. І у чым жа яна? Вось вы читали казку «Королевство кривых люстеркаў»? Вядома, вельмі цікавая гісторія. А памятаеце, як дзяўчынка Оля трапіла ў краіну, што знаходзіцца з другога боку люстэрка? Так, яна сустрэла там сваё адлюстраванне, дзяўчынку Яло. Ага. А, я, здаецца, зразумеў. Ты спрабуеш зазірнуць у залюстраную краіну. Ну, правильно! Нарэшце зразумелі. Вось калі б я апынулася ў гэтай краіне, як бы мяне клікалі? Ну, калі там усё наадварот, то, напэўна, ясак. Ясак? Здорово! Як бы я хацела сустрэцца са сваім адлюстраваннем! А ты ўпэўненая, што гэта было б добра? Што можа быць дрэннага? Калі ў залюстранай краіне ўсё наадварот, то невядома, якой бы была тая ясак. Такой же, як я. Мы б з ёй пасябравалі. Нам бы падабаліся адны і тыя ж гульні. І мы б ніколі не спрачаліся, бо падобныя, як дзве кроплі вады. Можа быць, але не факт. Хто ведае, што адбудзецца ў зазеркаллі? Ага, я б не рызыкаваў. Тым болей, што ёсць яшчэ адна падобная казка пра Алісу. А? Што за казка? Ты не ведаеш? Не. Яна так і называецца «Аліса ў зазеркаллі». І там з галоўнай гераіняй шмат розных прыгод здараецца, часам не самых прыемных. Чаго проста расказваць? Давай лепей Касе і ўсім нашым гледачам пакажам гэтую гісторыю. А што, давай, сябры, глядзім першую серыю мультфільма «Аліса ў зазеркаллі». Глядзім. Ну як, упэўнілася? За люстэркам шмат сюрпрызаў. Ага, і сапраўды не самых прыемных. Асабіста я вельмі рады, што шлях у залюстраную краіну для нас зачынены. І ўсё ж цікава, як бы нас называлі, калі б мы там апынуліся. Ну, са мной зразумела. Я б была ясак. Гэта Кася наадварот. А я тады, Ілля, наадварот, будзе Яллі. Нейкае фінскае імя атрымалася Яллі. Ну, а ты, Лесик? Што? Як будзеш звацца ты? А якая розніца? Мне не цікава. Давайте лепей пачытаем. Ну не, зато і нам цікава. Не хочаш? Як хочаш, мы самі. Не трэба. Лесик будзе кісел. Кисел? Лесик, чуешь? Ты кисел смачненький. Ага. Малиновый ці вишневый кисел? Ну, хопіць, ніякі я не кисел, а Лесик і кропка. Пакрыўдзіўся. Але ж мы не вінаватыя, што ён сапраўдны кисел. Кася, ну хопіць, Лесіку непрыемна. Ну ён што, жартаў не разумее? Можа, проста настрою няма. Я, між іншым, усё цудоўна чую. Ну, Лесик, ну прабач, мы ж просто так, ну, па-сяброўску. Давай мирыцца. Ну, добра, толькі болей ніякіх кісялёў. Дамовіліся. І ніякіх залюстэр'яў. Як? А працяг казкі пра Алісу? Давайте яго заўтра паглядзім. Сёння мне не хочацца. Ну, добра. А што зараз глядзець будзем? Што-небудзь іншае. Напрыклад, першую частку мультфільма «Канікулы у Простаквашино». Вось гэта падыдзе. Тады ўключаем. Ага. Сябры, а зараз давайте пагуляем. Давайте. У што? У 5 падказак. Гэта калі трэба даведацца, што ты загадаў. Так. Так, памятаю гэтую гульню. Цікавая. Дык пачынаем. Пачынаем. І
И вы, сябры, отгадывайте разом с нами. Першее слово я загадаю для Іллі. Добра. Ось подказка. Гэта природная з'ява. Так, якія бываюць прыродныя з'явы? Снег, дождж, навальніца, шмат. Давай яшчэ падказку, Лесік. Звычайна гэту з'яву бачаць у цёплыя поры года. Ага, значыць, зімой яе не бывае. Вельмі рэдка. Зразумела. Ты ўжо ведаеш, што гэта? Так, ёсць ідэя, але трэба праверыць. Лесік, падказвай далей. Трэцяе. Гэта з'ява бачная на небе, калі свеціць сонейка. Так, ідэя ўжо падыходзіць, працягвай. Бачаць яе звычайна пасля дажджу. Здаецца, я ведаю. Чакай, давай паслухаем апошнюю падказку. Гэта самая прыгожая рознакаляровая з'ява прыроды. Дык гэта ж ну Ілля! Вясёлка! Правильно! Малайчына, Ілля, цяпер мне я хачу. Добра, слухай першую падказку. Гэту жывёлу можна сустрэць у нашых лясах. Вось дык падказка. Ну шмат каго можна сустрэць у нашых лясах. Праўда, сябры? Тады слухай другую. Поўсць у гэтай жывёлы карычневага колеру. Гэта ўжо дакладней, але таксама пакуль не зразумела. Ну давай, Лесік. Добра, гэта жывёла умее ладзіць па дрэвах. Ой, няўжо малпа? Ага, у нашых лясах. Сапраўды. Хто ж гэта? Падказваць яшчэ. Ну, вядома. Гэта самы вялікі драпежны звер на Беларусі. Ого! Самы вялікі? Кася, няўжо ты яшчэ не здагадалася? Мы з гледачамі ўжо ведаем, хто гэта. Праўда, сябры? І ў мяне ёсць варыянт, але як ты, Ілля, кажаш, трэба праверыць. Лесік, пятую падказку. Ён вельмі любіць мёд. Вядома, любіць, бо гэта мядзведзь. Правильно, малайчына. Ура! Дзякуй табе, Лесік, за такую цікавую гульню. Спадзяюся, вам, сябры, таксама спадабалася, і вы адгадвалі з Іллёй і Касяй. Ну а зараз працяг мультфільма «Канікулы ў Прастаквашино». Ой, глядзім. Хлопчыкі, а давайте пасля праграмы збяром сяброў і пагуляем усе разам. Давайте, у што? Напрыклад, у Алі-Бабу. Ой, а я не ведаю такой гульні. Няўжо? І я не ведаю. Ну вы даёце, вельмі цікавая гульня. Ну дык навучы нас. Добра, мае сябры якраз снялі яе на відэа. Зараз развітаемся з гледачамі, паглядзім сюжэт і ў двор. Дамовіліся, сябры, і вы не сядзіце дома. Азвучвайце правілы і бяжыце гуляць. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце. Мы, як заўсёды, убачымся зранку У нашым добраранку! Ілля, уключай! Добро. Всем привет и доброго утра! Давайте сразу договоримся. Еще 3 минутки вы сидите перед телевизором, а потом пульт в сторону и бегом во двор. Ведь сегодня намечается азартная игра Али-Баба. Ура! Это зачем слуга пришить рукава? Да, ее еще называют разрывные цепи. Точно. Итак, ну чего ж мы ждем? Пора знакомиться с правилами. Все на игровую площадку. Побежали! Сначала игрокам надо разделиться на 2 команды. Первый. Второй. Команды становятся друг напротив друга на расстоянии около 10-15 метров и берутся за руки. Но держаться нужно очень крепко. Ну а дальше начинается самое интересное – переговоры. Али-Баба! Зачем слуга? Пришите рукава. На чьи бока? 5-го, 10-го, ну, например, Арсения сюда. Игрок пытается с разбегу разорвать живую цепь команды соперника, но только не руками. Если ему сходу это удалось, он уводит в свою команду любого из 2 игроков, чьи руки расцепил. А если нет, то пополняет ряды соперников и становится между звеньями, которые пытался разомкнуть. Кстати, здесь есть один секрет.
Важно выбрать правильное место, слабое звено в цепочке. Тогда у вас будет больше шансов пополнить ряды своей команды. А побеждает тот, кто переманит на свою сторону всех игроков-соперников. Ну что, с правилами все понятно? Да! Тогда приступим к испытанию. Ура! Али-Баба! Зачем слуга? Пришить рукава! Начибака! 5-го, 10-го, Аню нам сюда! Я еще никогда столько времени во дворе не проводил. Так это же круто, Арсений, здоровее будешь! Ребята, а как вам игра Али-Баба? А вы что, еще сидите у телевизора? А ну,